Дзяржаўная установа адукацыі «Караваціцкая сярэдняя школа», Парашчанка Дар'я, сёмы клас. Слова пра дзяўчыну агранома. Пятрусь Броўка. Жыве, як кажуць, у глушы. На свет жа слаўна працай дзяўчына шчырае душы, ёй год крыху за 20. Ты можаш скрозь акно пачуць, захоплены дзяўчынай, яе Рыгораўнай завуць, ці проста Міхалінай. Палі, яе вялізны дом, яна заўсёды дома, яна з юнацтва аграном. І гэта ўсім вядома. І я сцвярджаю не на жарт, ёй з полем красаванне, пастаў такую на асфальт, зачахне і завяне. А тут, у белі каласоў, яна красуня і босай, яна свая паміж вятроў, між туманоў і росаў, абсыпле часам дождж быў злосць, то сонейка адорыць. Ды з ёй усё, што ў полі ёсць, усё як ёсць гаворыць. Я чуў, што ёй няма цаны як аграному. Згодзен, я сам, вядома, земляны і знаю, што як родзіць. Ды хоць пражыў я шмат жыцця і шмат аб полі знаю, як Міхаліна пачуцця я да раслін не маю. Гляджу, калі праходжу з ёй, што кожная расліна здаецца ледзьве не жывой, гамоніць з Міхалінай. Пшаніца хіліць галасы, жыты спіну згінаюць, ячмень даўжэзныя вусы, як быццам распраўляе. Гамоніць лён, што сінявой расплыўся над палямі, а грэчка белаю ракой бушуе пад нагамі. І думкі дзеўчыны свае, што ў гэтым усім багацці, ва ўсім, што так кругом пяе, яе часціца працы. І што нялёгка ўсё прыдбаць, што просіць праца тая, і позна легчы, рана ўстаць, усяк яно бывае. Такія ёсць, не ўсяць нічым, адной за справу брацца. Бывае так, што не з адным ёй трэба паспрачацца. І гразь, не гразь, а ў поле кроч, самой на ўсё рашыцца, за вопытам правесці ноч, ад справаздач адбіцца. Бывае так, што набяжыць, што натрывожыць сполах, але цяпер, як паглядзець, на сэрцы так вясёла, бо гэта поле, што ў расе, і ўсё, што ў ім сабрана, ляжыць нібы на абрусе, шырока разаслана. Пшанічны колас пірагом, духмяным і праменным, аўсяны свежым кісялём і соладам ячменны, а з грэчкі каша, будзь ласкаў, а жытні смачным хлебам, а з бульбы 40 страў і дранік на патрэбу. І гэта ўсё ёй родны дом, любімая айчына. Ідзе па полі аграном, таварыш Міхаліна. Гамоніць ёй ручаі, і гай, здаецца, грае, а ёй спяваюць салаўі і жабры падпяваюць. Яна ж не стоміцца ісці, хоць ім клапотаў многа, і сэрца рада, што ў жыцці жаданне. Жаданая дарога.